Яна Маскаленка, горад Салігорск, дзяржаўная установа адукацыі, сярэдняя школа нумар 4, сёмы клас. Роднае слова. З малых дзён мы чуем цябе з матчыных вуснаў. Ты тлумачыш нам усе дзівы свету, якія дзіцячае вока бачыць навокал сябе першы раз. І табе выказваем мы свой дзіцячы жаль, крыўду, жаданне і радасць. Што можа быць даражэй сэрцу чалавека, як у сталых гадах пачуць цябе, роднае слова ў чужой старане? Здаецца, быццам з чужой краіны ты пераносіш нас у родны край, родную вёску, дзе мы ўзраслі, дзе першыя думкі складалі, дзе гора і радасць мы першы раз пазналі. Чаму ж, роднае слова, так часта забываюць цябе людзі, нават тут, між намі? Чаму родныя сыны так лёгка адракаюцца ад матчынай гутаркі? Але поруч з любоўю да дабратоў трэба яшчэ нешта, што злучае людзей у суцэльны народ. Гэта родная мова. На вас, моладзі, ляжыць вялікая павіннасць аберагаць і развіваць родную мову далей, узбагачаць свой народ знаннем і культурай. Вы здабываеце навуку для сябе. Так дзеліцеся ёю з тымі, хто для вас цяжкай працай здабывае кусок хлеба. Толькі не кідайце роднай мовы, бо за праўды для свайго народа вы ўмёрлі. Мейце сілу і адвагу дзяржацца роднага слова. Мейце смеласць усюды голасна казаць па-свойму. І, гледзячы на вас, асмеляцца і іншыя. Зразумеюць, што шчырае беларускае сэрца б'ецца не толькі пад мужыцкай сярмяхай. Павераць ва ўласныя сілы і пойдуць цвёрдай ступай да лепшай будучыні, да ясных зор шчасця народнага.